13 гадоў у Брэсце ўжо праводзіцца акцыя «Дзіця міру». Традыцыйна дзеці, якім пашанцавала з'явіцца на свет у гэты дзень, атрымліваюць падарункі ад брэсцкага абласнога аддзялення Беларускага фонду міру. Юныя міратворцы, якія ў гэтым годзе адзначаюць свой першы маленькі юбілей, 10 гадоў падзяліліся сваімі марамі. Я мечтаю стать военным. Я хочу людей защищать, свою семью, родину. Я учусь хорошо, хочу стать ветеринаром, лечить животных. Я люблю компьютерные технологии и делаю все, чтобы в будущем стать программистом. Арганізатары акцыі распавялі дзецям аб значнасці дня, у які яны нарадзіліся. Правядзенне такіх мерапрыемстваў – гэта выдатная перадумова для станаўлення будучага дзіцяці. С самого начала ее образования этой акции, объявления и в настоящее время воспитание миротворцев, людей, которые жили бы с миром в душе, с миром в семье, с миром в обществе, которые умели бы уйти от конфликтов, не создавать конфликты, а искать мирный диалог в решении всех стоящих в жизни проблем. Арганізатары акцыі упэўнены, за гэтымі дзецьмі будучае і вераць, што бацькі будуць імі ганарыцца. Канстанцін Свідуновіч, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».